Турыстычны патэнцыял Піншчыны багаты і разнастайны, і выкарыстоўваючы яго можна не толькі зарабляць дывідэнды, але і рабіць уклад у агульнае эканамічнае развіццё раёна. 24 аграсядзібы сёння працуе на Піншчыне. Летась да іх паслуг звярнулася 5650 турыстаў, больш за 400 з якіх госці з-за мяжы. Аб'ём паслуг у грашовым эквіваленце склаў 225 тысяч рублёў. На думку мясцовых уладаў, гэтыя вынікі маглі быць больш значнымі. Какую основную цель мы преследуем, чтобы они не только работали чисто только на себя, но и чтобы объединялись какие-то кластеры для того, чтобы больше привлекать туристов, чтобы больше можно было обслуживать, предложить какие-то новые туристические услуги. Сярод новых турыстычных паслуг, якія асвойваюць тут, аўтобусныя экскурсійныя туры па асноўных гісторыка-культурных і турыстычных аб'ектах рэгіёна. З мая бягучага года распачало сваю дзейнасць сумеснае беларуска-польскае турыстычнае прадпрыемства «Чары Палесся». Яго кіраўнік Тацяна Хвагіна ўжо сёння падлічвае першыя дывідэнды. Мы, наверное, сработали для первого года неплохо, потому что за сезон мы обслужили туристов на сумму более 12 тысяч долларов иностранных. И до конца года эта сумма будет выражаться в цифре гораздо более значимой, наверное, свыше 30 тысяч долларов. Экскурсії на круїзним теплоході «Белая Русь», як показав перший сезон, не просто цікавий від послуг, але й важний для економіки району. Пассажирский теплоход, он осуществлял ведь не только перевозку пассажиров, он также являлся кластером туристической инфраструктуры. Так, для Пинского района было оказано, то есть субъектами Пинского района для туристов теплохода «Беларусь» было оказано услуг и поставлена продукции порядка 16 тысяч белорусских рублей, что является очень даже неплохо, если взять в рамках только одного района. А вось Анатоль Мініш з вёскі Заазер'я у агратурбізнесе 8 гадоў. Пачынаў з крэдытнай дапамогі з дзяржавы. Сёння прадпрыемства трывала стаіць на нагах, зарабляючы на паслугах па здачы ў аренду сваіх памяшканняў. На среднем где-то 600-700, может 500 человек прибывает. Но это учитывая и корпоративы, и как отдельно, допустим, есть люди, мы даже предоставляем отдельную баню. Пэўныя спадзяванні мае ўладальнік аграсядзібы на новы указ нумар 365, які рэгулюе дзейнасць індывідуальных прадпрымальнікаў, занятых у аграэкатурызме. Згодна з ім, займацца гэтым відам бізнесу сёння можна нават без вядзення асабістай падсобнай гаспадаркі. Акрамя таго, у спектр паслуг, якія могуць прадстаўляць прадпрымальнікі, цяпер дадаліся вяселлі, юбілеі, прэзентацыі і банкеты. Дапускаецца і ўзвядзенне гасцявых домікаў, якія не належаць уключэнню ў жыллёвы фонд. Новы указ уступіць у сілу з пачатку 2018 года. Марыя Кобец, Олег Завадскі, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».